Вы ж психолог, як вы можете обвинувачивать ахвяр? Для твиттера свое ныццё праберажы. Да иди ты Гэта доктор Віктор Блейн, псіхолог без пазітыўных водгукаў у інтэрнэце. Паводле яго слоў, гэта таму, што ён кажа праўду. Я дапамагаю сваім кліентам сабрацца. На што мне іх на ныццё? Я доктор, я не нянька. Доктару Блейму няважнае пачуцце ягоных кліентаў. Яму важна праўда. Не разумею, чаму я на мяне пакінула? Можа таму, што ты лянівы кавалак гаўна, который толькі ў гульні гуляе? Гэй, гэта неправда. А яшчэ ад цябе смярдзіць. Вось гэта ўжо дакладна няправда. Ты не ўспрымаеш канструктыўную крытыку. Гэта не моя праблема. Мая былая жонка Барбара таксама мяне часта канструктыўна крытыкавала. Ужо прайшоў год пасля таго, як я страціла свайго першанца. Не ведаю, як мне быць. Эй, геній, вось табе ідэя. Ды забіць ты ўжо на гэта. Ты б ужо сабе новага зрабіла, калі б пастаралася. Калі мы спыталі доктара Блейна, чаму ён робіць такія каментарыі, ён адказаў: у сэнсе каментарыі. Я ёй кажу чыстую халера праўду.